У Віцебску на калегіі ўпраўлення ўнутраных спраў падвялі вынікі работы праваахоўнікаў в области за 2017 год. Упершыню ладзілася ўрачыстая цырымонія ўручэння ўзнагароды Святы Георгій лепшым аддзелам міліцыі. Гэтую ўзнагароду ўпраўлення ўнутраных спраў аблвыканкама заснавала па ініцыятыве афіцэрскага сходу напярэдадні 100-гадовага юбілею беларускай міліцыі. Сімвалам стаў вобраз заступніка ваяроў у выглядзе бронзавай статуэткі. Лепшыя аддзелы выбіралі ў 4 катэгорыях па выніках работы падраздзяленняў у мінулым годзе. Пераможцамі прызнаныя аддзелы ўнутраных спраў Полацкага, Докшыцкага, Расонскага райвыканкамаў і Новополацкага гарвыканкама. Чувства переполняют, потому что приятно получить награду из рук заместителя министра. Наш коллектив добился этих успехов благодаря сплоченности своего коллектива, общей работе, взаимодействию со всеми службами. Поэтому на протяжении последних лет Расонский РУВД постоянно находится в лидерах и достигает положительных результатов служебной деятельности. Это новая форма поощрения сотрудников. Это зародилось в Витебской области. Министерство внутренних дел поддержало эту традицию. Я считаю, что это все правильно. Абсолютно верно. Это люди должны видеть результат своего труда, то есть когда их поощряют, когда говорят им спасибо. Мы подвели итоги работы УВД Витебского облсполкома за 2017 год. Я вам скажу, что есть положительная динамика как в профилактике, так и в раскрытии преступлений. Меньше совершено убийств, грабежей, хулиганств. Меньше совершено преступлений в общественных местах, в состоянии алкогольного опьянения, несовершеннолетним. Это, безусловно, заслуга всех сотрудников Витебской милиции. Акрамя статуэткі Святога Георгія, лепшыя калектывы праваахоўнікаў атрымалі ў падарунак ад Управлення ўнутраных спраў Віцебскага аблвыканкама новыя службовыя аўтамабілі.